памятаем с вами кейс Ryanair, калі быў прымусова пасаджаны з самалёту ў 2021 годзе. І вось прокурор паўднёвай акругі Новага Йорк у 2022 годзе і Міністэрства юстыцыі Злучаных Штатаў Амерыкі узбудзілі крымінальную справу і выставілі абвінавачанні ў адносінах 4 супрацоўнік дзяржаўных службоўцаў і вайсковых Рэспублікі Беларусь. Вельмі цікава, што было напісана ў пулі першага ў той дзень, калі адбыўся разварот самалёта. Там было прамым тэкстам напісана, што рашэнне аб развароце самалёта Ryanair і яго пасадкі ў Мінску прыняў катэгарычна сам Александр Лукашенко. Уяўляеце сабе, з'яўляецца Лукашенко ў Злучаных Штатах Амерыкі, і прокурор захоча яго паслухаць, як сведку, пазней падазраванага, а можа пазней абвінавачанага. І цікава, што менавіта гэтая прокуратура Новага Йорка і вядзе справу Мадура. Я думаю, што Лукашенко таксама мог апасацца, што яны проста могуць сустрэцца з Мадурай не ў Венесуэле і не ў Мінску. Ужо вядома, Лукашенко, які далучыўся да ініцыятывы амерыканскага прэзідэнта, на сустрэчу не паляціць. У сталіцу ЗША ён дашле свайго міністра замежных справаў Максіма Рыжанкова.